Вясёлка творчасці. Габелін, які саткала Алена Шунейка, мае вялікую гістарычную каштоўнасць, бо зроблены ва ўнікальнай падвойнай тэхніцы ткацтва, характэрнай для Гродзеншчыны. Майстрыха працавала над вырабам каля года і прысвяціла яго 75-годзю Гродзенскага абласного метадычнага цэнтра народнай творчасці. На габелені Алена Феліксаўна адлюстравала ўсе віды яго дзейнасці. Асноўным відам народнай творчасці та і музыка, і танцы, і тэатр, народны тэатр, батлейка, і абрады, і народныя промыслы. Адметнасць габелена яшчэ ў тым, што вытканы ён на ўнікальным, адзіным у Беларусі вертыкальным станку. Майстраваў яго сваімі рукамі бацька майстрыхі Фелікс Шунейка. Асаблівасць гэтага прыстасавання ў тым, што ткаць на ім могуць адразу некалькі працаўніц. Алена Феліксаўна адна з немногіх, хто ўмее гэта рабіць. Творчасць Алены Феліксаўны Шунейка занесена ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурнай спадчыны, таму што менавіта яна валодае унікальнай тэхнікай падвойнага ткацтва, чым славіцца наша Гродзеншчына. І менавіта яна пераасэнсоўвае гэту традыцыю, калі раней мы на аснове падвойнага ткацтва выраблялі ў асноўным дываны, то зараз мы бачым вось такія сучасныя габелены, якія ўпрыгожваюць нашы офісы ў асноўным. Адкрыццё габелена прысвечана 75 годзю нашай установы. Сапраўды, сёлета мы будзем адзначаць гэтую значную падзею і сімвалам, адным сімвалам нашай дзейнасці, адным з накірункаў нашай дзейнасці. Вот з'яўляецца сапраўднае традыцыйнае падвойнае ткацтва Гродзеншчыны. Засеянае поле, сонца, сімвалы беларускасці, арнаментаванне – усё ў габелені падкрэслівае сувязь з народным ткацтвам, цікавасць, да якога ўсё больш праяўляюць майстры-сучаснікі. Вероніка Цыганок, Юрый Дубовік, навіны Гродна+.